Калі вясна стукаецца ў дзверы, аграрыі выходзяць на старт. Гаспадарка Тураўшчына ў ліку першых, хто адказаў на кліч. Пад авёс тут адведзена каля сотні гектараў. Для механізатара Михаіла Бабарыкі гэты сезон асаблівы. У снежні ён атрымаў у распараджэнне новы трактар. Надышоў час выпрабаваць моц у справе і даказаць, што тэхніка і вопыт – ідэальны дуэт для атрымання рэкорднага ўраджаю. Сева овса планируем 100 гектар засеять. Дневная норма 30-35 гектар. И я думаю, что будет хороший урожай. Влаги хватает в этом году, поэтому хороший будет урожай, я думаю. Адзін з ключавых фактараў – надвор'е. Па ацэнках спецыялістаў, агранамічная вясна прыйшла даволі рана. На землях Тураўшчыны снежная покрыва дасягала 50 сантыметраў, а таму пра пачатак работ у сакавіку нават не марылі. Але паўтары тыдні ад белых палёў не засталося і следу. Глеба выспела і гатовая аддаваць максимум. При положительных температурах почва очень быстро созрела. Вот, как вы видите, она рыхлая. В то же время, когда сжимаешь, держится комок. И всегда по граническим меркам, когда вот опускаешь ее, и она ударяется, рассыпается. Это самое оптимальное время для посева сельхозкультур. Семена у нас все своего производства, семян достаточно по всем направлениям. Вот овес, так и все культуры остальные, озимые зерновые, мы покупаем элиты. У параўнанні з мінулым годам гэты пакуль паказвае сябе добразычліва. Тым не менш, аграрыі Жыткавіцкага раёна трымаюць руку на пульсе. Кожны пагодлівы дзень варта выкарыстоўваць на максімум, каб патрэбная вільгаць не сышла. У планах Тураўшчыны скончыць сябой аўсу ў бліжэйшыя дні. Далей больш насычаныя планы. В этом году мы попробуем работать с яровым рапсом, потому что мы посмотрели свои возможности в силу того, что приобрели дополнительно и комбайны зерноуборочные, и по площади позволяют, мы решили поработать с яровыми рапсами. Потому что рапс, получается, как показатель результата, это самая высокорентабельная культура на сегодняшний день, и она востребована и в денежном плане, и также стоит у нас задача в этом году приобрести, уже проведена процедура закупки, это линия по переработке масленичных культур. Усяго ў Жыткавіцкім раёне да сяўбы прыступілі 2 гаспадаркі з 5. Задача перад раёнам – засеяць больш як 2500 гектараў. Аб'ёмы невялікія, бо стаўка робіцца на азімыя культуры. По технике 95% техники готово, то есть вступать в посевную кампанию уже можно смело. Далее будет тритикалий, ячмень яровой, затем горохи будут бобовые у нас. Тураўшчына занимается посадкой овощного гороха, свеклы, лука, то есть все овощи пойдут следом за яровыми и ранними. Акрамя сяўбы, актыўнымі тэмпамі вядзецца апрацоўка глебы і ўнясенне ўдабрэнняў. Нягледзячы на тое, што плошчы зерневых і зернебабовых без уліку проса і грэчкі засталіся на ўзроўні мінулага года, працы менш не становіцца. Старт пасяўной роўна пачатак напружанай барацьбы за ўраджай 2026. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казулоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».